отличаются от наших великоросских. А чому так адбывалася? Вот ніхто не ведае. Людзі пішуць менавіта лацінкай беларускай. Калі вы едзеце з працы, выходзіце выгуляць сабака, робіце яшчэ адзін падыход на трэнажорах ці выбегаеце пад дождж на прабежку, аб чым вы думаеце? Вось, а трэба думаць аб гісторыі Беларусі. Вы слухаеце, без доктара навук не разабрацца, дзе гісторык Алесь Краўцевіч і проста Юля Краўцевіч гутараць аб Беларусі, беларусах і беларускасці, як тата і дачка. У серыі «Чаму Беларусь такая не беларуская» мы вызначылі пачатак страчвання беларускага і крочым далей, у 18 стагоддзе. Значную частку эканамічнага і палітычнага фона стагоддзя мы абмеркавалі ў папярэднім эпізодзе. Калі гэта першы выпуск, які вы слухаеце, раім адразу перайсці ў першы эпізод, які называецца «Шляхецкі пачатак». Асноўная эканамічная частка таго часу гэта была менавіта вытворчасць збожжа і яго продаж у Еўропу. Але гэта не адзінае, што развівалася ў той часы ў Беларусі. Іншыя галіны таксама эканомікі развіваліся. Напрыклад, Тезенгаус. Ну, это цікавы вельмі эксперимент, особо цікавы Антоні Тезенгаус, который і коштам дзяржаўны, ён быў старастай каралеўскіх эканомій, менавіта тых уладанняў дзяржаўных каралеўскіх, з которых фінансавалася дзейнасць дзяржавы, і ў гародні ён рабіў такія, быў старастам гарадзенскай эканоміі. Эканомія — это дзяржаўныя маёнткі. І ў паставах там прыватны свой маёнтак ён разбудаваў дзесяткі мануфактур. Ён разбудаваў там у гародні гарадніца, там, дзе зараз плошча Тезенгауза, побач плошча Леніна асталося некалькі будынкаў ад тога Тезенгауза, у тым ліку найстарэйшы ў Беларусі тэатр, зараз наш гарадзенскі лялечны тэатр. Так. І ён там збудаваў тут у нас мануфактуры вытворчасці карэтаў, пальчатак, запалак, ігральных картаў. Ён арганізаваў першую медычную акадэмію, першую газету пачаў выдаваць. Ён выбудаваў цэлы шэраг домікаў так званых бачнійскіх, аднапавярховых такіх для спецыялістаў запрошаных. Там адзін толькі астаўся. Пасля вайны камуністы збурылі ў 58 годзе это дамкі Тезенгауза, толькі музей у доме рамёстваў на вуліцы Ажэшкі. У паставах тое самае будаваў. Але ўсё гэта ляснула. Чаму? Ну, уже, таму што это былі мануфактуры не капіталістычныя, а менавіта на аснове працы прыродных сялянаў. Гэта было не развіццё на падставе рынка вольнага, канкурэнцыя, капіталізм. Канкуруюць, мацнейшыя выжываюць, прадаюць тавары. Это было штучнае ўліванне фінансаў, которое не апраўдалася. І это опера яго і тэатр Варшаву забралі, дарэчы. І мануфактуры заняпалі, таму што танней было прывезці з-за мяжы эту карэту, чым яго замаўляць. І Тезенгауза абвінавацілі ў дзяржаўных растратах. Ну, уже это такі пасобны эксперимент. Ну, от мануфактуры магнатаў, яны працавалі часта на патрэбы двара гэтага магната. Нормально было завесці тут мануфактуру для паясоў слуцкіх сваіх найблізкіх. А пры нагодзе казалася, што это можа быць папулярная конкуренцыя, это такі рэдкі выпадак. А так, ад пачатку менавіта эканамічныя рэформы Тезенгауза наводзены, яны былі асуджаны на правал. Але асталіся будынкі, асталіся комплексы, у паставах цікавыя будынкі, у гародні некалькі будынкаў камуністы да канца ўсё не знеслі, не разбурылі. Вось. Вот, то есть это такі эксперимент, который паказвае, што нельга збудаваць паспяховы асяродак эканомікі без сувязі з усёй краінай, без сувязі з усёй гаспадаркай. Павінны быць вольны рынок, тады яна будзе развівацца. А ён не мог развівацца, вольны рынок, пры ўмовах прыгону, калі сялянства не было свабоднае. І чым раней сялянства вызвалялася, тым хутчэй развівалася эканоміка і тым хутчэй развіваўся нацыянальны рух. Тезенгаус, ён таксама стварыў друкарню ў гародні. Так, і пачала выдавацца газета. Газета грузінская, так, і выдавалася яна па-польску. Ці ўсё, што выдавалася ў той час, што друкавалася па-польску, ці беларуская мова заставалася яшчэ у пісьме, ці друкаваліся нейкія што-небудзь па-беларуску? Ведаеш, не, практычна не было. Адзінае, я табе скажу, што гэта сітуацыя, калі шмат мільёнаў людзей, хай сабе сялянаў, гаворыць па-беларуску, то гэта прарывалася
у высокую літаратуру. П'есы хаця бы там, дзе сяляне прысутнічалі, напрыклад. Есть там, напрыклад, вот камедыя Каэтана Марашэўскага, доктар па прымусу Міхала Цяцерскага, там героямі былі сяляне пераважна, яны гаварылі па-простаму, это значыць па-беларуску. А так, ну што ты хочаш, шляхта ў 18 стагоддзі, яна становіцца ментальна ўжо палякамі паступова. Только памятая пра сваё паходжанне, вот адрозненне, напрыклад, шляхта, которая в Украіне уже спаланізаваная, яна гаварыла, што я племені рускага, народу польскага, натіо полоніс генте русінус. А тут на тэрыторыі Вялікага княства Літоўскага гаварыла, што натіо полоніс генте літуанус, то я па нацыі паляк, па паходжанне лічвін. Ну і ўжо ў 19 стагоддзі яны канчаткова мусілі звязацца з нейкімі нацыянальнымі рухамі. Тут яшчэ быў, канешне, патрыятызм іх рэчпаспалітаўскі, яны хацелі адрадзіць Рэч Паспалітую, ну і змагалася частка этой шляхты ў 18 стагоддзі за то, чтоб ацалела гэта Рэч Паспалітая, але ментальна ўсё больш і больш станавіліся палякамі, і, натуральна, яны эту беларускую мову не падтрымлівалі. Напрыклад, але былі такія рэчы. Па-першае, уняцкае духавенства. Яно таксама паланізавалася асноўным іерархіяй. Яны хацелі быць у першых ралях, хацелі быць в сенаце, куды іх не пусцілі ўсё роўна. Але правінцыйнае духавенства, которое працавала ў прыходах сялянскіх, яно карысталася беларускай мовай. Это дробная шляхта збеднелая карысталася беларускай мовай. Это гаражане. Вот мне здзівіла нашу сябра профессор Юрий Гордеев, который у Кракове жыве, займаецца этой гарадской культурай. І он мне прысылаў дакументы, копіі архіваў гарадскіх з Магілёва. Там яшчэ ў 18 стагоддзі пры ўсёй паланізацыі этой мовы, там беларуская мова лацінкай ідзе. Это пласт, который яшчэ до конца ніхто не падымаў. То есть такі магутны быў уплыў мовы 16-17 стагоддзя, ахоп ўсё грамадства, што она просто так не могла знікнуць. Ну, конечно, ніводнай кніжкі па-беларуску ў 18 стагоддзі не надрукавана. Калі ў 16 стагоддзі былі такія дзесяцігоддзі, это добра даследаваў наш гісторык Георгій Галенченко, кнігадрук у Беларусі, былі такія перыяды, што кнігадрук з Беларусі, колькасць кніжак, ён складаў 90, а месцамі 100% усіх усходнеславянскіх народаў. Нават больш за Украіну, не кажучы уже пра Масковію. А тут в 18 стагоддзі это все знікла. Вось таму і прыйшлося в 19 стагоддзі тым будзіцелям пачынаць все з пачатку, рабіць літаратурнай мову гэтых сялянаў. І таму таксама эта мова так наша адрозніцца даволі істотна ад той мовы 16 стагоддзя, літаратурная мова таксама. Вось, то есть крызіс беларускай культуры далей паглыбляўся. Значыць, 18 стагоддзя гэта той перыяд, калі пісьмовай беларускай мовы практычна не існуе. Так, практычна не існуе, нейкія спарадычныя. Яна застаецца толькі ў некаторых рэгіёнах, найбольш усходніх частак Рэчы Паспалітай, у гарадах, дзе людзі пішуць менавіта лацінкай беларускай. Так, яны пішуць, людзі, дамінуе беларуская лацінка, высокая культура беларуская на беларускай мове тады знікае практычна. Цікава, якая апошняя кніга па-беларуску была створана да гэтага перыяду? Ну, трэба паглядзець, я, на жаль, так дэталёва гэтым не займаўся. Это цікава. Тое, што нам зараз вядома, так? Якая гэта была гэты край, на чым яно заканчвалася на гэты перыяд такога абсалютнага знікнення. Але слухай, мне што здзівіла, вот не ведаю, ці чула такі тэрмін сялянская беларусізацыя. Ну, это я ім карыстаюся. Дзіўным чынам у высокай культуры сярод масаў шляхецтва, мяшчанства беларуская мова губляе прэстыжнасць, губляе статут, губляе расшыранню распаўсюду, а у прымежных раёнах з Літувай сялянства літувіцкае надалей асіміліруецца ў беларускасць, прымае беларускую мову. І гэта так ішло, што ў 19 стагоддзі эта мяжа этнічная паміж літавісамі і беларусамі была за Вільняй. 60% Віленскай губерніі гаварыла ўжо па-беларуску. А чаму так адбывалася? Вот ніхто не ведае, там есть роднае тлумачэнне. Я лічу, што ўсё-такі гэта такая шматвекавая інерцыя, пачынаючы з сярэднявечча. Калі да тых літувісаў прыходзілі гаражане
з Полацка, з Наваградка гандлявалі, прыносілі больш якасныя тавары, гаварылі па сваёй мове. Каб з імі паразумецца, трэба было ведаць іх мову. І гэта аўтаматычна станавілася прэстыжна. Як, напрыклад, візантыйцы прыязджалі грэцкую мову, асяродак вышэйшы, культурна мацнейшы, значыць, мова прэстыжная, або латынь ад Рымскай імперіі. Так нешта было тут. То есть эта прэстыжнасць ад сярэднявечча, яна трымалася. А потым яшчэ ўзмацнілася, калі мова стала дзяржаўнай мовай Великакняства Літоўскага. І тут яна в высокім саслові саскочыла, што называецца, і апусцілі са статута дзяржаўнай, а тут інерцыя працягвалася стагоддзямі. І ў 20 стагоддзі зафіксавалі выпадкі на памежжы, калі я чытаў у Грынблата, Міхала, этнографа, рапорты экспедыцыі 1954 года, людзі наказалі на памежжы там адміністрацыйным рэспублік літовіцкай савецкай і беларускай савецкай, што дзед мой гаварыў па-літоўску, бацька ведаў некалькі дзясяткаў літоўскіх словаў, а мяне прадай па-літоўску, я ўжо не зразумею. Хаця былі і людзі карысталіся двумя мовамі. Вот мы ехалі неяк на Ашмяны спецыяльна 80-е гады на раскопкі і праехалі праз Дзявянішкі. Это апендзікс, который на Градзенскай вобласці да Літвы такі выступ по высып літоўскага насельніцтва ў Беларусі. І мы спецыяльна затрымаліся ў тых дзявянішках, і бабулька в агародзе калупаецца каля дарогі. Мы падышлі па-беларуску, павіталіся, пыталі дарогу. Она нам на добрай беларускай мове паказала на Ашмяны, хаця мы ведалі прыблізна, куды ехаць, расказала. Мы адышлі, і тут выйшла з крамы другая бабулька, падышла да гэтай, і яны па-літувіску між сабой шчабечуць. Это прыблізна дзе-то 1984-85 год. Так. Ніякай рускай. Можа, это зноў жа то, як распаўсюджваецца мода і тренды трошачкі з такім хвастом. Ну так, сялянства заўсёды адстае. Это цікава паказана на касцюмах. Я чытаў польскае даследаванне, як развіваліся гэтыя моды. Спачатку моды з Еўропы прыходзілі на каралеўскі двор і магнатаў. Потым мода на некае адзенне пераходзіла да шляхты. І ўрэшце дасягала сялянства. І гаварылася, вот, і тое ж самае было і ў Расіі, Расійскай імперіі, калі сялянства в 19 стагоддзі перайшло на капелюшы в канцы 19 стагоддзя, а арыстакраты нашмат раней, то ўжо ў гарадах і памешчыкі ўжо насілі кепі англійскай модай. А потым ты глядзі, зноў жа Другая световая вайна кончылася, у гарадах носяць капелюшы, шапкі гэты ў нас. А ў вёсках сяляне в гэтых кепках. Ну і грузіны, памятаеш, што на кепках прыязджалі сяляне. Я не памятаю, то ты памятаеш. Ты не памятаеш так. А гэта мода найдзе вот ад верхняй страты да ніжняй і з разбежкай у некалькі дзесяцігоддзяў. Як вядома, нацыянальныя рухі запачаткаваліся ў 19 на пачатку 19 стагоддзя. Дык што мы маем на канец 18 стагоддзя, што да гэтага прывяло? Ну, мы маем, калі браць агульны малюнак з беларушчынай, мы маем сумную карціну. То есть пісьмовай мовы практычна няма. Толькі в творах польскамоўных аўтараў прарываюцца вось гэтыя Экзатычныя радкі, як гаворыць сялянства. Да, дыялогі, маналогі сялянства. Ну, можа быць, яшчэ я ўспомніў такую цікавую гісторыю, любіў я расказваць Міхай Ткачоў, які шмат сядзеў в архівах, бібліятэках, што пасля падзелаў этой Рэчы Паспалітай першых, расійскія афіцэры, некаторыя з самых адукаваных, яны таксама былі падданыя модзе пісаць дзённікі. Уражанне, пра падарожнікі. Ён любіў гаварыць, што вот адзін расійскі афіцэр пісаў пра тых жыхароў Полацчыны, Віцебшчыны, вот і Русі нашай, пасля першых падзелаў, калі войскі расійскія туды прышлі, што крестьяне здесь отличаются от наших великоросских. Они чисто бреются, ходят во всем белом, не выпускают изо рта глиняные курительные трубки, а самое страшное ругательство – поцелуй у сраку. Ну, тоже белорусчина вошла в твор российского офицера. Ну, вот далей. Шляхта, працягваем про ситуацию, польская або спаланізаваная. Духавенство таксама. Духавенство маецца на ўвазе маса духавенства каталіцкага і уніяцкага. Адзіныя сяляне трымаюцца мовы, трымаюцца культуры, таму што яны зноў жа ад паноў нічога добрага не чакаюць. І, між іншым, таксама без плану, без уласнага жадання, яны беларусізуюць літувісаў. Ратуюць Беларусь, так скажам. Даюць патэнцыял на паратунак. Несвядома, калі прыйшла гэта час
прыйшоў час на пачатак нацыянальнага руху, і крытэрыем нацыянальнасці народу становіцца мова, як напісаў Тимати Снайдер, вядомы амерыканскі гісторык, беларусы былым вялікім княстве літоўскім мелі найлепшую сітуацыю, калі браць колькасць тых, хто гаворыць па-беларуску. Але казалася, не толькі ад колькасці носьбітаў мовы ўсё залежыць. Калі ласка, подписывайтеся на нас на ўсіх пляцоўках, дзе вы нас слухаеце. Стаўце лайки, каментуйце і шэрце. Калі вы слухаеце нас на платформах падкастаў, заўсёды можна пакінуць рэв'ю, паставіць зорачкі, і вялікі дзякуй усім тым, хто гэта ўжо зрабіў. Калі вы нас слухаеце на Ютубе, калі ласка, подписывайтеся, ставьте лайк і пакідайце каментары. Таксама не забывайце пра нашы сацыяльныя сеткі. Гэта Instagram, і таксама мы стварылі TikTok. Подписывайтеся, спасылкі на іх знойдзеце ў апісанні падкаста. А расказаць вам хочацца пра яшчэ адзін навюткі праект падкаста пад назвай «Зязюля». Гэта аўдыокніга казак аўтарства Евы Віруш і адначасова сапраўдная медытацыя. Яны выпусцілі ўжо свой першы выпуск. Ён напоўнены атмасферай успамінаў, думак. Якраз ідэальна падыходзіць для правільнага настроя на дзень, напрыклад, за ранішняй кавай. Чакаем ад іх яшчэ. Я асабліва вельмі люблю такія медытатыўныя падкасты. Запрашаем наведаць іх на Spotify і TikTok, а нас на ўсіх платформах, дзе вы любіце свае падкасты.